Вітаю! Сёння я буду распавядаць пра некаторыя кнігі і іх экранізацыі, якія мне спадабаюцца або наадварот. Гэта так кінакніга запусціла Ксенія Шпак на сваім канале, то абавязкова паглядзіце яе відэа. А я для вас падрыхтавала 9 кніг, пра якія я буду зараз распавядаць. Пачну я, мабыць, з тых экранізацый, якія мне падабаюцца. І першая кніга будзе «Тры мушкецёры» Александра Дюма. Я менавіта глядзела савецкую экранізацыю гэтай кнігі і працягу 20 гадоў, яе працягу праз 20 гадоў і праз 10 гадоў. Але распавядаць я буду менавіта пра першую частку, таму што я яе больш выдатна памятаю. Саму кнігу я чытала шмат гадоў таму, і наступныя часткі я не так яскрава памятаю. Здаецца, я ўбачыла экранізацыю раней за кнігу, і яна мне заўсёды падабалася, яна вельмі захапляльная, але ўсё ж такі кніга вялікая, ёсць шмат чаго адбываецца, і не ўсе падзеі былі захаваны ў фільме. Але ўвогуле героі фільму, на мой погляд, атрымаліся больш такімі светлымі, добрымі, гераічнымі, чым яны былі ў кнізе. Здаецца, гэта было перад тым, як яны адпраўляліся за падвесткамі. Або гэта было пазней. Я не памятаю. Я памятаю гэты момант, калі Партос прыйшоў да сваёй каханай, замужняй жанчыны, і выпрашваў яе грошы на мундыраванне, на лошадь і гэтак далей. Быў яшчэ вельмі такі яскравы момант у гэтым падарожжы за падвескамі, калі на іх напалі. Засталіся тады толькі Д'Артаньян і Атос, і калі на іх напалі, Атос, ён заперся сваім служкай, как быть винный погреб? Я не знаю как. І праз 2 тыдні, здаецца, калі Д'Артаньян ужо вяртаўся з падвескамі у Парыж, ён заехаў на тое ж самае месца, каб павідацца з Атосам, і вызначылася, што ўвесь гэты час Атос не вылазіў з таго погреба і выдатна праводзіў свой час. Але гэта такія дэталі. Мне больш не спадабаецца то, што з фільму увогуле выключылі адзін сюжэтны момант. З фільму мы не шмат ведаем пра Міледі. Мы ведаем, што яна жыла пад рознымі імёнамі, мабыць, некалькі разоў была замужам, і што ў яе ёсць дзіця, якому яна хоча перадаць тытул. І ўжо у наступным фільме праз 20 гадоў мы бачым яе сына. Усё. У кнігі было больш часу адведзена Міледі, увогуле яна была у нейкі час леді Вінтер, і у кнізе ёсць лінія паміж Міледі, Д'Артаньянам і лордом Вінтером, дзе Міледі пытаецца праз Д'Артаньяна забіць гэтага лорда Вінтера, каб Д'Артаньян паклікаў яго на дуэль і забіў. У фільме гэтага няма, але, на мой погляд, нават з гэтым фільм выдатны. Наступны твор гэта «Вакол свету за 80 дзён» Жюля Верна. Мне ўвогуле вельмі спадабаецца гэтая кніга. Я бачыла некалькі фільмаў, здаецца, але іх зусім не памятаю. Адзіная экранізацыя, якая так мяне зачапіла, гэта анімацыйныя Гэта анімацыйны серыял, здаецца, аўстралійскі. Дакладна не памятаю. Ён адрозніваецца ад арыгінала трошкі у характарах галоўных герояў, у іх матывацыі.
Введены там некаторыя дадатковыя персанажы, якіх не было ў кнізе, і выключаны некаторыя персанажы з арыгінальнага твору. Але гэты мультик, ён такі мілы, забаўны, прыемны. Я не ўпэўнена, навошта яны змянілі менавіта матывацыю герояў, але нават з гэтым вельмі цікавы мультик. У арыгінале Філіас Фок ён проста заключыў пары і вырашыў даказаць, што ён можа аб'ехаць вакол света за 80 дзён, і яны адправіліся ў падарожжа. Вызначылася, што ў той жа дзень, калі ён ад'язджаў, здаецца, хтосьці скраў залаты слітак з банку, і ўсе вырашылі, што гэта Філіас Фок. І ён проста вырашыў так скрыцца ад уладу з гэтым сваім скрадзеным золатам. І за ім адправіліся ў дагон. У экранізацыі гэтай яны змянілі ідэю. Яны дабавілі галоўную гераіню, якая вельмі спадабалася Філіасу Фоку, але яе бацька сказаў, што Філіас Фок можа ўзяць на ёй жаніцца толькі калі зможа аб'ехаць вакол свету за 80 дзён. Яшчэ адна экранізацыя, савецкая, гэта экранізацыя твору пра Шерлока Холмса Конана Дойля. Падаецца, я бачыла некалькі савецкіх экранізацый. Мне асабліва даспадобы тая, дзе Васілій Іванов выконваў галоўную ролю. Шерлок Холмс это было таксама такі твор, дзе я спачатку глядзела экранізацыю, і праз гэта я пайшла чытаць кнігу. Спачатку я чытала невялічкі зборнік твораў, потом я здабыла усе творы пра Шерлока Холмса і ўсе іх прачытала менавіта праз гэтыя фільмы. І фільмы мне вельмі падабаецца музыка, як это ўсё сыгранае, зробленае вельмі. Я вельмі фанацела па гэтым фільмам. Некаторы час чытала ўсё, што змагла знайсці, там, напрыклад, якія кіналяпы там былі і гэтак далей. Яшчэ адзін твор, якім я бачыла некалькі экранізацый, але мне менавіта падабаецца толькі адна, гэта 12 крэслаў Ільфа і Пятрова. І увогуле, калі я пачала шукаць, вызначыла, што ў гэтага твора ёсць вельмі шмат экранізацый у розных странах. Нават толькі ў Савецкім Саюзе было іх 3. Я, здаецца, бачыла 2 з іх, і мне менавіта асабліва спадабалася тая, дзе Астафа Бендера выконвае Андрэй Міронаў. Вельмі падабаецца Андрэй Міронаў, і асабліва мяне зачапіла ў гэтым фільме гэта музыка, па-першае. Па-другое, тое, што некаторыя моменты з кнігі, прям нават цытатамі, яны выкарыстоўваюцца ў фільме, у тэксце менавіта гэтага голаса за кадрам, або тым, што гавораць персанажы. І я лічу, што гэта самае выдатнае, што можа быць у экранізацыі твора. Маленькі дадатак, я пачала монтировать відэо і бачила, што я запамятала дадаць адну кнігу з майго ліста. Іх атрымалася не 8, а 9, таму я дадаю яе зараз. Гэта «Салярыс» Станіслава Лема. Я ведаю, што ёсць 2 экранізацыі гэтай кнігі, я бачыла толькі савецкую. І увогуле я не могу сказаць, што гэта дрэнная экранізацыя, але я лічу, што калі б яе зрабілі зараз з больш прыгожымі спецэфектамі, з прыгожай графікай, гэта б значна дапамагло гэтаму фільму. Таму што у кнізе шмат тэксту адводзіцца на апісанне гэтай планеты, гэтага разумнага акіяну, але ў экранізацыі яны паўсталялі кадры з нейкімі бурбалкамі або вадой.
і ўсё нешта такое шэрае. Калі я чытала кнігу, у маёй галаве гэта выглядала лепш. Мабыць, святло трошкі змянілася, прабачце, я здымаю гэта з паўзай некалькі гадзін. А гэта ўсё жыццё з суседзямі, якія не ведаюць, што я здымаю відэа. Але я зрабілася новую кружку гарбаты, мы працягваем. А наступны фільм, наступная кніга, яна, мабыць, асабістая з гэтага спісу, таму што я бачыла 3 экранізацыі, і яны ўсе мне падабаюцца. Гэта «Остраў скарбаў» Роберта Льюіса Стівенсона. І першая з экранізацый, якую я ўбачыла, гэта гэта не цалкам мультик, ён часткова анімацыйны. Ён збольшага анімацыйны, але ёсць такія вставкі з рэальнымі выканаўцамі. І гэты мультик мне заўсёды спадабаўся. Па-першае, гэта самае галоўнае, гэта анімацыя, сама стылістыка. Я не магу уявіць вот так хутка іншага такого мультфільма з такой рысоўкай. Мабыць, я бачыла штосьці, але я не памятаю. Ну вот менавіта гэты мультик ён так мяне зачапіў. І не толькі стылістыка, але ракурсы таксама, яны вельмі незвычайныя. Ну і гэтыя такія встаўкі а-ля фільм, яны таксама вельмі цікавыя, вельмі смешныя. І, здаецца, кнігу я чытала ўжо пасля таго, як я бачыла гэтую экранізацыю. Кажучы, пра савецкія экранізацыі таксама ёсць фільм «Остраў скарбаў», але я не магу сказаць, што ці мне падабаецца, ці мне не падабаецца. Ён быў звычайны. Я бачыла яго некалькі разоў, але ён мяне не уразіў так, як іншыя экранізацыі. Але увогуле ён мне спадабаецца. Адзінае, што адзіная прэтэнзія мне да гэтага фільму — гэта ўзрост галоўнага героя. Я не памятаю, ці было гэта адзначана ў кнізе, але калі я чытала арыгінал, мне здавалася, што Джиммі, ён ўсё ж такі падлетак. Ну, мабыць, 13 гадоў. Не вельмі дарослы, але ўсё ж такі падлетак. І ў тых 2 экранізацыях, якія мне больш падабаюцца, ён гэтакі дарослы, але менавіта ў гэтым фільме ён выглядае як хлопчык 10 гадоў максимум. І гэта адзінае, што мне ў гэтым фільме не падабаецца. Увогуле ён файны. І трэцяе, едуць гэта трэба называць экранізацыя або адаптацыяй твора, таму што гэта «Остраў скарбаў», але у такім фантастычным стымпанкаўскім антуражы. І ён называецца «Планета скарбаў». Але гэта экранізацыя мне вельмі спадабалася, і не толькі за гэты сеттинг, ці як гэта назваць, але нават яны змянілі увесь гэты мір твора цалкам пад новы антураж, але яны захавалі характары галоўных герояў вельмі дасканала. Нават тыя героі, якія ўжо не паказаны нам як людзі ці гуманоіды, там некалькі, здаецца, 2 галоўных героя сталі роботамі, напрыклад, Бен-Ган. Але уражанні гэтыя ўсе характары, яны вельмі супадаюць з маім уражаннем ад самого арыгінала, ад самой кнігі. І калі я глядзела першы раз гэтую экранізацыю, то проста вау! І зараз мы пераходзім да тых экранізацый, якія мне не спадабаліся. Што пачаць? Пачнем, мабыць, з «Машыны часу» Герберта Уэллса. Увогуле мне вельмі спадабаюцца всякія фантастычныя творы, і Герберт Уэллс адзін з маіх любімых пісьменнікаў, і «Машына часу» мне вельмі спадабаецца.
Але яе экранізацыя, справа ў тым, што калі я ўпершыню яе ўбачыла, я не здагадалася, што гэта экранізацыя той самай машыны часу Герберта Уэллса. Нават калі я на тот момант чытала яе ўжо некалькі разоў. Усё, што яны захавалі ад арыгінала, гэта, мабыць, гэта раздаленне насельніцтва на тых, якія жывуць пад зямлёй і на паверсе. І назвы гэтых расаў. І то у фільме яны гэтых морлыкаў, яны яшчэ раз іх падзялілі на гэтакіх морлыкаў-драпежнікаў і морлыкаў-кіроўцаў, але па знешнасці гэта відавочна дзве увогуле розныя расы. І нават не ведаю, ці можна іх адзіную назву выкарыстоўваць. Настолькі яны адрозніваюцца адзін ад аднаго. Я разумею, што арыгінал гэта, мабыць, не той твор, з якога можна было б зрабіць такую яскравую экранізацыю, цікавую экранізацыю. Але лепш яны б не рабілі гэтую экранізацыю. Таму што яны змянілі матывацыю галоўнага героя, некаторых... Здаецца, яны змянілі ўсіх такіх герояў другога плану, змянілі культуру гэтага насельніцтва зямлі. Мне падаецца, нават увогуле пасыл твору ён змяніўся цалкам, таму што ў экранізацыі мы бачым такое, па-першае, даволі светлы фінал. Мы не бачым гэтай такой дэградацыі чалавецтва, таму што ў фільме яны паказалі, што быў катаклізм, што месяц ён раскалоўся, гэтыя асколкі, яны ўпалі на зямлю, вызвалі там аледзяненне і гэтак далей. І праз гэта частка людзей яна ўшла пад зямлю, частка жыла на зямлі, але іх культура, тэхналогіі дэградыравалі, і жывуць яны як туземцы ў хіжынах. Але яны даволі развітыя, яны вывучаюць дзве мовы. Першую гэта англійскі. Першая англійская мова, якую яны вывучаюць, гэта для іх мова камянёў, яны яе называюць, і вывучаюць па традыцыі ўсе дзеці, некаторыя дарослыя, але потым яны ў быту выкарыстоўваюць іншую мову, што мне падаецца трошкі нелагічным. Але гэта быў такі ход дзеля экранізацыі, каб галоўны герой, які праз мільёны гадоў апынуўся ў гэтай будучыні, мог разумець гэтае насельніцтва па кнізе, ён вывучаў мову элаяў так спачатку. І калі б ён увесь фільм не мог ніяк наладзіць кантакт з іншымі персанажамі, гэта было б не вельмі цікава глядзець. Але логіка, яна дзесьці не ў гэтым фільме. У самой кнізе пасыл быў увогуле іншы. Не было ніякіх катаклізмаў, нічога такого. Чалавецтва развівалася, ўсё было добра, але вось былі багатыя людзі, якія жылі ў палацах, на паверсе, гулялі па садах, музеях. А былі бедныя, якія жылі пад зямлёй, якія будавалі гэта ўсё, абслугоўвалі іх, камунікацыі ўсе гэтыя наладжвалі.
І праз много гадоў яны увогуле раздзяліліся на дзве розныя расы. І обе гэтыя расы яны вельмі дэградавалі. Обе гэтыя расы вельмі дэградыравалі. Як апісваў Уэллс, гэтыя элы, яны паводзілі сябе як такія, як дзеці. Морлокі былі, мабыць, трошки больш разумныя, тому што яны працягвалі займацца ўсёй гэтай працай, то есть яны прыносілі элыя ежу, фрукты, але яны ўсё ж такі былі здзічалыя. І далей паказваецца, што гэтая планета працягвае развальвацца, і потым галоўны герой апыняецца яшчэ праз колькі тысяч ці мільёнаў гадоў ад эпохі элы і морлокаў. І ён бачыць, што спачатку людзі ўвогуле зніклі, і ён бачыць нейкіх марскіх істот, а потым і нават гэтыя істоты знікаюць, планета спыняецца, планета памірае. Яны не зрабілі у экранізацыі нічога гэтакага. Так, далей, што мне яшчэ не спадабаецца. Калі мы ўжо зачапілі фантастыку, то, мабыць, распавяду пра твор «Будзе ласкавы дождж». Гэта апавяданне са зборнікам «Марсіянскія хронікі» Рэя Брэдбері. І марсіянскія хронікі таксама мне вельмі падабаюцца, і Брэдбері мне вельмі падабаюцца. Я выпадкова знайшла гэтую экранізацыю, гэта кароткі мультфільм, мабыць, на 3 хвіліны. Што мне не спадабалася, што яны змянілі ўсю атмасферу твора. У Брэдбері у апавяданні было ўсё нацелена на то, што ўсё такое паўсядзённае, звычайнае, ўсё дом гэты будынак працягвае жыць, абслугоўваць сваіх жыхароў як звычайна, але жыхары ўжо зніклі, жыхары ўжо памёрлі. І паказваецца, што гэта працягваецца, мабыць, месяцы, пакуль не такая здараецца невыпадковы пажары, і дом увесь пагібае услед за сваімі жыхарамі. Але вось гэтай такі момант этой паўсядзённасці, ён вельмі яскрава прапісаны, што дом працягвае рабіць все як было, як у яго у праграме заложана, у гэтых усіх робатах. Ён працягвае, але няма для каго. Яно ўсё такое, то есть летні такі дзень, сонечны, все добра, але мы бачым, што на самой справе гэта быў нейкая вайна і ці ядзерны ўзрыў, і усе зніклі чамусьці гэты адзіны дом са ўсяго горада, ён застаўся стаяць і працягваць пытацца як жыць, ці як могуць жыць механізмы. Але у гэтай экранізацыі, па-першае, яны зрабілі так, што гэта зіма, ўсё такое цёмнае, цяжкае, мрачнае. Антураж не такі паўсядзённы. Калі я чытала кнігу, я ўяўляла звычайна як сучасную паўсядзённасць. Да, ёсць гэтыя роботы, але і зараз ёсць роботы-пылесосы і гэтак далей. У экранізацыі такое яскрава фантастычнае пад будучыню, нават у калідоры бачны такія скафандры ці штосьці для жыхароў. Усё так нагнетае атмасферу, быццам вайна ўжо так відавочна працягваецца, і гэта, как сказать, бомбоубежище. Неважно, вы меня поняли. І у экранізацыі паказваецца, што жыхары гэта першы дзень, як яны памерлі, і ў той жа дзень выпадкова дом ён знік. І
адразу за сваімі жыхарамі, і вось гэты момант мне не падабаецца. Так. Але самы такі цяжкі для мяне твор у тым плане, як я ўспрыняла экранізацыю яго, гэта партрэт Даріяна Грэя. Увогуле, спачатку я даведалася пра фільм нейкім часопісе, я ўжо не памятаю, але там было напісана, што гэта экранізацыя кнігі, а я вырашыла, што спачатку я прачытаю кнігу, і яна мне вельмі спадабалася. Я такі чалавек, які звычайна чытае нейкія такія прыгоды, фантастыку, але гэта відавочна не з гэткіх твораў, і мне вельмі ўразіў. А фільм я прагледзела, мабыць, праз паўгады пасля таго. Я прыгадала і вырашыла, да, я яго пагляджу. Я прагледзела толькі палову, далей я закончыць яго не змагла. У гэтай сярэдзіне было відавочна, што сюжэт ён уплыў кудысьці ад кнігі цалкам, і я не ведаю, так, не ведаю, як гэта апісаць. У творы в арыгінале былі цяжкія моманты, але то, як яны падаваліся, яны не вызывалі абурэння нейкага, брезгливости какой-то не было. Але глядзець экранізацыю мне было цяжка, фізічна цяжка, асабліва самы пачатак. Яны сцэна, момант, які быў апошні ў кнізе, галоўны, калі я не памыляюся, гэта было некалькі гадоў таму, калі я чытала, галоўны герой забіў таго майстра, які зрабіў гэты партрэт. Але ён яго забіў, і ён кагосьці папрасіў хімікатамі гэта цела спаліць. У фільме гэта было значна раней, праз колькі месяцаў, мабыць. Па кнізе гэта было праз некалькі гадоў. Гэта першае. Па-другое, у фільме ён яго забіў, пакрамсаў цела на кавалкі, запіхаў у чамадан, павёз і выкінуў гэта ў мора. І з гэтага пачынаецца фільм. І ён весь такі нейкі цікавы, я б сказала. І я яго не дагледзела, і нават мне нет жадання ніякага звяртацца да яго зноў. Здаецца, гэта ўсе творы, пра якія я вырашыла сёння распавесці. Канешне, можна было распавесці пра вялікую колькасць твораў. Калі гатовілася да відэо, я зрабіла вялікі спіс. Напрыклад, можна было б включыць Гаррі Поттера, але што там расказваць? Я лічу, без мяне ўсё абмеркавана было. Яшчэ было некалькі твораў, якія мне падабаюцца, але я не магу казаць, што экранізацыя вельмі мяне ўразіла, ці яна, наоборот, такая абуральная, што я нават памятаць пра яе не хачу. Няма такога. Ёсць некаторыя творы, якія я не чытала, я бачыла толькі экранізацыю. Некаторыя з іх я, мабыць, не буду чытаць, таму што і сама экранізацыя мне не спадабалася, іменно сама ідэя. Але ёсць адна экранізацыя, назва фільму «13 этаж», і я некалькі гадоў таму глядзела гэты фільм, і глядзела потом некалькі разоў. Ён мне вельмі спадабаўся, але толькі месяца ці два назад даведалася, што гэта не проста фільм, гэта была экранізацыя кнігі. Кніга называлася «Сімулакрон 3».
Аўтар Даніэль Галуя. Я нават вымавіць не магу. Мабыць, мне больш нечага дадаць, так што гэта ўсё. Выбачайце за мою не вельмі выдатную беларускую мову. Я, мабыць, размаўляю раз у год. Сорам. Хоць у відэо паговорым.